Слава Ісусу Христу! Слава Сідайте, будь ласка. Дорогие браты, сестры, сябры, у минулую неделю мы узгадывали усіх святых католицкой церкви, а сённяшняя неделя, яна нам представляет святых белорусской земли. Трэба заўважыць, што ў мінулую нядзелю мы намагаліся адказаць на пытанне, хто такі святы, што такое святасць. А сёння нібы гучыць адказ на гэтыя пытанні, і перад намі паўстаюць шматлікія канкрэтныя постаці беларускіх святых. Безліч імёнаў іх, некаторыя мы ведаем, а некоторые ведает только наш Господь. Можно узгадать такие славутые имена, как святая Ефросинья Полоцкая, Кирилла Туровский. Можно узгадать таких святых сучасных, ближайших, какие нам, быть может. Это мученицы, новагарские монахини, назаретанки, російські мученики, святари и монахи Марияне. Были так само и простые люди сярод их, хотя селяне, протулинские мученики, або Марьяна Бернацкая. И гэты спіс можна было бы доўжыць. Рыхтуючыся да сённяшняй літургіі і да Слова Божага, я задумался, а чым адрозніваюцца наши святые от святых паўсюднай католицкой церкви. И мне здаецца, что есть, можно так сказать, специфика белорусская. Безумоўна, усе святые, это тыя, якія сведчаць Господа свету, іншым людям. І наши святые ў гэтым сэнсе не адрозніваюцца ад іншых. Але наши святые, прынамсі, многія з іх сведчылі не толькі Ісуса Христа іншым людям, але яшчэ і каталіцкую царкву. Для іх было незвычайна важным захаваць адзінства з паўсюднай католицкой церковью. Для их было незвычайно важно заховать верность апостольской столице, подкреслить, что головою башной церкви является апостол наших часов. А в апостольные часы это были разные папы. И настолько это было для их важно, что яны отдали свое жыццё за эту правду веры, за поўню правды у католицкой церкве. Сёння мы пачулі Евангелие, в якім Господь нас кліча за собой. И гэтае пакліканне, яно у чым? У тым, каб реализовать святость у своем житті, каб стать як Ісус. Але для нас, беларусаў, напэўна, вельмі важнымі істотнымі словамі з'яўляюцца словы нашага Господа, які ён сказаў незадоўга перад сваёй смерцю. «Захавай іх у імя Тваё, тых, каго ты даў мне, каб яны былі адно, як і мы». І вось гэтыя словы, яны для шматлікіх беларускіх святых сталіся вельмі важнымі, вельмі істотнымі. Давайте і мы, тыя, хто з'яўляецца фактычна спадкаберцамі гэтых белорусских святых, быть верными нашей Святой Католицкой Церкви. Аминь.